Новадзевяткавіч – гэта аграгарадок Слонімскага района Гродзенскай вобласці Беларусі. Асноўнай славутасцю аграгарадка Новадзевяткавіч з'яўляецца невялікі цагляны касцёл святых апостолаў Пятра і Паўла. Дадзены храм будаваўся ў цэнтры вёскі Новадзевяткавічы з 1786 года і па 1790 год. Першапачаткова касцёл у вёсцы Новадзевяткавічы быў пабудаваны ў стылі, які з'яўляецца пераходным ад позняга барока да класіцызму. Побач з касцёлам размешчана званіца, якая была пабудавана адначасова з самім храмам у 1790 годзе. Гісторыя касцёла ў вёсцы Новадзевяткавічы склалася наступным чынам. У 1866 годзе, пасля падаўлення паўстання 1863-64 гадоў, касцёл быў зачынены. У 1869-71 годах храм быў нязначна перабудаваны і працягнуў функцыянаванне ў якасці праваслаўнай царквы. У перыяд з 1921 года і па 1939 год, калі вёска Новадзевяткавічы ўваходзіла ў склад міжваеннай Польшы, храм быў вернуты каталіцкай царкве і зноў крыху рэканструяваны. У савецкі час касцёл быў зачынены. Пры гэтым будынак храма быў прыстасаваны пад склад мінеральных угнаенняў, а пазней і зусім закінуты. Напрыканцы 20-га стагоддзя касцёл знаходзіўся ў вельмі дрэнным стане і меў патрэбу ў сур'ёзнай рэстаўрацыі. Рэстаўрацыя касцёла распачалася ў 2001 годзе. Ужо ў тым жа годзе ў храме аднавіліся набажэнствы. На бягучы момант касцёл знаходзіцца ў моцным і надзейным стане, аднак па-ранейшаму мае патрэбу ў капітальным рамонце. А вось званіца яшчэ пакуль не аднаўлялася. Яна знаходзіцца ў стане руін і мае пільную патрэбу ў паўнавартаснай рэканструкцыі. Такім чынам, касцёл святых апостолаў Пятра і Паўла ў вёсцы Новадзевяткавічы з'яўляецца цікавым архітэктурным, культурным і гістарычным помнікам 18-га стагоддзя, а таксама адметнай славутасцю Беларусі.